На гэтым участку, дзе мы знаходзімся, транспарту ўжо амаль няма. Ёсць толькі аўтазакі і мікрааўтобусы сінія. І тут заблакаваная фактычна вялікая колькасць людзей. Добры вечар. Радыё Свабода пачынае жывую трансляцыю з цэнтра гораду. Мы знаходзімся ў Менску, фактычна, ну, у самым цэнтры сталіцы Беларусі, паміж плошчай Перамогі. Вось яна знаходзіцца за спіной аператара, і пляцоўкай ля Беларускага дзяржаўнага цырку. Вось бачыце, што тут зараз сабралася даволі вялікая колькасць людзей, як мінімум некалькі соцень чалавек. Мы прайшлі з імі ад плошчы Якуба Коласа. Увесь час гэтыя людзі ішлі такім імправізаваным шэсцем вось у гэты бок. Частка з іх пешу, частка з іх на раварах. Ось бачыце людзей з супрацьлеглага боку праспекту, іх там не так шмат. Асноўная частка вось на тым баку, дзе мы знаходзімся. Вось не чуў я нейкіх палітычных лозунгаў, таксама не бачыў сцягоў, але, ну, можна меркаваць, што гэта удзельнікі такіх маўклівых, напэўна, дэманстрацый пратэстаў супраць сённяшняй нерэгістрацыі аднаго з кандыдатаў, Віктара Бабарыкі. Вось людзі зараз пляскаюць, вы можаце бачыць. І тут мне складана разабрацца, чым такая рэакцыя. Паспрабую, бачу, пад'ехалі аўтазакі там у далечыні, магчыма, гэта яны выклікалі такую рэакцыю людзей. Зараз мы падыдзем да кагосьці, спытаем, што гэтыя людзі сёння робяць і што ўвогуле тут адбываецца. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Можна з вамі паразмаўляць? Ці можна даведацца, што тут адбываецца зараз, што вы тут робіце? Что тут адбываецца? А? Вот дочка вышла посмотреть, она узнала, что проходят какие-то тут мероприятия, вот, против нынешней власти, как я понимаю. Ну, а я рядышком посмотреть, как бы, не то чтобы я там ратую за одних и за других, вот, ну, вот. А вы, извините, откуда? А мы Радыё Свабода. Радио Свобода? А, уважаю, уважаю. Молодцы. Увогуле, вы даўно тут знаходзіцеся, бо мы ж прайшлі пэўны час з людзьмі, бачылі, што Прошли тут минут, ну, что, минут 20, может, 7, да? Ну, я не знаю, ну, может, там 30 минут, может, прогулялись туда-сюда. Вы чулі пра сённяшнюю, ну, падзею з Цэнтральнай выбарчай камісіі, рэгістрацыя, нерэгістрацыя кандыдата? Да, я слышал, конечно, ну, проблематично, и трудно поверить в это, но если так пишут, наверное, надо смотреть. Вот. Ну, як вось, якое ваша меркаванне, ці былі падставы не рэгістраваць Віктара Бабарыку, Валера Цапкалу сёння? Понятия не имею. А подстава. Что такое? Я слабо еще это подстава. Прычыны. А, причины не регистрировать? Я не думаю, что такой огромный процент голосов реально, ну, подлежали выбраковке. Ну, я понимаю, там 1, там 5%, да? Ну, что там чуть ли, я не знаю, ну, если я не ошибаюсь, там как минимум 50% выкинули голосов, ну, маловероятно. То есть я не считаю, что это так и есть. Кагосьці з кандыдатаў у прэзідэнты вы падтрымліваеце альбо не пакуль што? Ой, вы знаете, сейчас ситуация в Беларуси, на мой взгляд, проблематична в том, что по большому счету я, например, никого из них не знаю. Ну, что тут можно ознакомиться с людьми ну, я имею в виду с президентом, с претендентами за такой короткий час. Ни программы их еще не знаем, ни самих людей. Ну, потому что нету нормальных условий для этого, чтобы узнать там и так далее. Вот. Нет. Дзякуй, дзякуй вялікі вам. Бачым мы транспарт, спецыяльны міліцейскі транспарт, вось аўтазак, там мікрааўтобус з танаваным шклом. Пакуль гэты спецтранспарт толькі ездзіць па праспекце у розныя бакі, і нейкіх затрыманняў мы увогуле не бачылі, хаця, ну, у соцсетках ужо сёння можна пабачыць інфармацыю пра затрыманне, таксама і пра затрыманне журналістаў. Вось, аднак, ну, паўтаруся, мы за той час, што знаходзімся тут, не заўважылі нечага падобнага. Ось, бачыце, зноў пад'язджаюць. Ось, бачыце, можаце, напэўна, назіраць, як з аўтобуса сіняга колеру выходзяць, вельмі хутка выскокваюць людзі ў цывільным і таксама у форме. І я бачу, затрыманні зараз адбываюцца вось гэтых людзей, которые знаходзяцца на ходніках. Вот, цяжка сказаць, з якой нагоды гэта адбылося. Ну, бачылі вы, напэўна, самі на сваіх маніторах. Ну, вось я на свае вочы бачыў, напэўна, каля 10 затрыманых. Не ведаю, ці трапіла ўсё гэта ў кадры. Вось пад'язджае яшчэ адзін аўтазак шэрага колеру, такая свежая мадыфікацыя. Але ён каля нас не спыняецца, ён ад'язджае ў бок плошчы Перамогі. Мы пакуль застаемся на сваім месцы і назіраем за тым, што адбываецца ў раёне плошчы Перамогі ў Менску зараз. Нагадаю, калі хто не ведае, сёння ў першай палове дня адбывалася паседжанне Цэнтральнай выбарчай камісіі, на якім праходзіла рэгістрацыя кандыдата ў прэзідэнты Беларусі. І вось з сямі прэтэндэнтаў двое не былі зарэгістраваны. Гэта Валер Цапкала, таксама Віктор Бабарыка. Ну, пасля чаго у соцсетках з'явілася такая прапанова сабрацца сёння ў цэнтры гораду увечары. Вось мы бачым людзей, якія тут знаходзяцца. Іх больш, чым звычайна ў гэты час на плошчы Перамогі, аднак, ну, напэўна, ўжо нельга казаць нават пра нейкае Ну, вось, прабачаюся за затрымку, тут рэдактар мне падказвае, у раёне Новай Баравой таксама сёння выйшлі людзі і сталі ў ланцуг уздоўж праезнай часткі, і там таксама адбываліся затрыманні, ну, пакуль невядома колькасць затрыманых. Вось бачыце, ўсё бліжэй да нас пад'язджаюць аўтобус і аўтазак, аднак не бачу, каб нехта з яго выходзіў, і таксама не бачу пакуль што новых затрыманняў. Бачым толькі, як ідзе каля десятка чалавек, магчыма, больш, побач з аўтазакамі. Зараз і група журналістаў там жа знаходзіцца. І вось там, каля плошчы, самой плошчы, таксама бачыце спецтранспарт, сінія мікрааўтобусы, міліцэйскія аўтамабілі, ДАІ, дакладней, это чырвоныя і сінія светлавыя элементы маюць, гэта даішныя машыны. І вось бачым, яшчэ адзін аўтазак пад'язджае, адзін ад'язджае, такі рух спецтранспарту праваахоўнікаў адбываецца тут рэгулярна. Бачу, таксама насупраць цырка стаіць аўтазак, і там побач з ім ёсць людзі. Складана мне разабраць зараз, даволі далёка, што там адбываецца. Вось цяпер, напэўна, асноўная частка людзей знаходзіцца на супрацьлеглым баку. І частка з іх вось перасоўванне аўтазакаў вітае оплескамі. Мы зараз падыдзем да людзей і пагаворым, запытаем у іх, чаму яны тут знаходзяцца, што яны тут робяць і чаму яны так рэагуюць на з'яўленне праваахоўнікаў. Вось падыходзім да групы маладых людзей. Добры дзень. Можна з вамі пагаварыць? А вы таксама не хочаце? Не хочаце. Вось бачу, з намі, магчыма, та дзяўчына пагаворыць. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Адкажаце на некалькі пытанняў? Да. Што вы тут робіце? Вось? Можаце расказаць? Мы пришли выразить свое несогласие с отказом в регистрации кандидатов в президенты Виктора Бабарика и Валерия Цепкало. А чаму вось чаму вось, ну, вы вырашылі, якая у вас рэакцыя выклікала вось гэтая навіна? Скажите, пожалуйста. Якую рэакцыю выклікала вось гэтая навіна пра нерэгістрацыю Бабарыкі, Цапкалы? Такую же реакцию, как и последние несколько недель, новость за новостью вызывает реакцию, что народ не считают за людей и даже не пытаются прикрывать свои незаконные действия. Ну, неприятно. Мы бачым тут даволі шмат супрацоўнікаў міліцыі, міліцэйскі спецтранспарт, затрыманні ўжо адбыліся, але вы не сыходзіце, чаму так? Я не могу сказать, что не страшно. Это страшно, и страх — нормальное чувство. Все люди боятся, но вопрос, что каждый человек делает со своим страхом, способен ли он преодолеть панику, вызванную страхом, и принимать те или иные решения, поэтому это просто выбор. Дзякуй вялікі вам. Вось, даведаліся мы меркаванне чалавека, які не згодны з сённяшнім рашэннем Цэнтральнай выбарчай камісіі аб нерэгістрацыі кандыдата ў прэзідэнты Валеры Цапкалу і Віктара Бабарыку. Нагадаю, апошні з іх знаходзіцца ў СІЗА КДБ. І ён супраць яго ўзбуджана крымінальная справа. Добры дзень, можна з вамі пагаварыць? А, хачу тут спытаюся толькі, ці вам ёсць, ці вы 18 гадоў ёсць. Абавязкова, гэта важна для нас. А, скажыце, калі ласка, так разумею, што вы тут праз нерэгістрацыю Конечно. Двух кандыдатаў. Якую рэакцыю у вас выклікала гэта навіна? Ну, честно говоря, ожидаемо, конечно, было, но все равно я смотрел, ну, как прерывистый этот прямой эфир, было очень стыдно, честно говоря, и, ну, негодование, негодование, и, ну, в принципе, я ожидал такого результата, как, ну, как и все, я думаю. А Лідзія Міхайлаўна Ярмошына зачытала сёння ў гэтым прамым эфіры ліст з Камітэта дзяржаўнага кантролю. Як вы ставіцеся да гэтай інфармацыі, якая ў гэтым лісце агучана? Просто бред какой-то она зачитала, даже сама не поняла, по-моему, что она там говорит. То он говорит: «Мы не в суде, мы вам приговор не зачитываем», но при этом зачитала там 20 листов какой-то ерунды. Короче, ну, бред полнейший, я считаю. Это все адекватные люди понимают, вот все, кто здесь стоят, осознают, что это, ну, ерунда вообще полная. А вы даўно тут знаходзіцеся ўжо? С 7, где-то 20, где-то так, 7:30, да. Я бачу тут шмат супрацоўнікаў міліцыі, праваахоўнікаў. Ці яны папярэджвалі тых прысутных, што тут ну, нельга знаходзіцца, што гэта незаконна? Нет, никто не предупреждал, но людей уже хватали, ну так, пока не очень активно. Пока. Автозак уезжал, там, собственно, и люди, ну, было видно то, что, да, бежали люди, и я удивился от того, как быстро бегает ОМОН. Вот. Думали, что А, ну, пока что нет, нас никто не предупреждал. Здесь стоим, здесь есть куда бежать, по крайней мере, поэтому. Уже научно. Да, стоять вот на мосту — это самое, на самом деле, опасное, как мне кажется, потому что там уже никуда ты не убежишь. А вы бачылі затрыманні, вы самі не хочаце сысці адсюль? А, еще раз? Бачылі, як затрымліваюць людзей, ну, мы таксама сталі сведкамі гэтага. Ці вы працягваеце тут стаяць, не хочаце сыходзіць? Здесь есть куда бежать. Мы же не идем на мост, то бишь там не стоим. То бишь мы сами понимаем то, что нужно искать пути отхода, и поэтому тут есть куда уйти, скажу так. Поэтому мы здесь и продолжаем стоять. Здесь было небезопасно, но мы сами люди, скажем так, за свою свободу. Не особо хочется провести ближайший день, как минимум, в не самом приятном месте. Поэтому здесь стоим только потому, что есть куда уходить. Як вы думаеце, як будзе далей кампанія выбарчая праходзіць ужо без Бабарыкі, без Цапкалы? Ну, мое мнение то, что нужно просто собраться и решить всем вместе, за кого голосовать, чтобы хоть, ну, тут либо все голосуют в разнобой, и побеждает, собственно, понятно кто, либо все люди собирают, ну, собираются, грубо говоря, в одну кучу и голосуют за одного кандидата. Тогда есть хоть какой-то, ну, есть какой-то шанс, да, шанс на то, что победит не президент. Дзякуй Это, вялікі. это возможно. Когда говорят люди про то, что все, выборы закончились, понятно, кто победит, я не считаю, что оно так. Дзякуй вялікі вам. Усяго добрага. Всё, удачи вам. Так, працягваем мы нашу жывую трансляцыю. Нагадаю, знаходзімся ў самым цэнтры Мінску, паміж плошчай Перамогі і пляцоўкай ля Дзяржаўнага цырку, бліжэй да плошчы Перамогі. З абодвух бакоў праспекту, напэўна, некалькі соцень людзей зараз тут знаходзяцца. Яны стаяць, проста стаяць, час ад часу пляскаюць у ладкі. Частка з іх на раварах. І вось з некалькімі людзьмі мы ўжо гаварылі падчас стрыма, і яны збольшага кажуць, што прыйшлі сюды таму, што не згодныя з нерэгістрацыяй Віктара Бабарыкі якось кандыдатам у прэзідэнты. Вось, нейкіх лозунгаў альбо заклікаў тут пакуль мы не назіраем. Таксама бачым супрацоўнікаў міліцыі ў форме, без формы, аўтазакі бачым, бачылі затрыманні. Так, і, ну, нельга сказаць, што яны былі масавымі. Некалькі чалавек літаральна на нашых вачах затрымалі. Вось падышлі мы ўжо бліжэй да плошчы Перамогі. Бачу, таксама ёсць людзі. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Можна пагаварыць з вамі? Так. Так, вы знаходзіцеся зараз, ну, на плошчы Перамогі, прыйшлі сюды. Даўно тут стаіце? Ну, с 7:20. Но, А што тут адбываецца? Чаму вы тут? Но это Стихийное я собрание за честные выборы в Беларуси. На нейкі ланцуг солідарнасці, які быў і ў прошлы. Ну, на, это паза тыдзень быў, да? 3 тыдні было. Прычына, так разумею, сённяшняй падзеі Цэнтральнай выбарчай камісіі, навіны адтуль. Як вы да іх ставіцеся? Это абсурд полный. Ну, опять же, прошу прощения, будем на русском. Зарегистрировали Тихановскую Светлану, учитывая, что весь ее штаб разгромлен, они как бы надеются, мягко говоря, допустить довольно, получается, слабого кандидата до выборов, потому что сейчас поддержка народная будет не такая большая, как раньше, поскольку Сергей, к сожалению, да, сидит в ИВС. Соответственно, ну, в принципе, этим все сказано. А сильных кандидаты вот сейчас тоже сидят и даже не могут вместе пока что соорудиться. Это вызывает чувство, не знаю, как вот по мне видно. В принципе, воодушевление, да, что нужно что-то делать. Как бы, если не они, значит народ. Как-то так. А вы бачылі сёння прэс-канферэнцыю штаба Віктара Бабарыкі? Што вы думаеце пра тое, што там было сказана? Ну, смотрите, вначале они просто предположили, что нужно выдвинуть в суд требования, но как бы все мы прекрасно понимаем, что судебная система не работает. Соответственно, это скорее отсрочить у них... Не, я прошу прощения, прямой эфир всегда сбивает с толку. Не страшна, у нас такі нефармальны. Я Мы думаю, на самом деле, что спакойна. у Цепкала сегодняшний прямой эфир был более информативный, потому что он сказал, что нет никаких иллюзий по поводу того, что происходит. Ну вот, ну я надеюсь, что люди выйдут и те, кто имеют реальную власть в стране, это силовики, они окажут людям поддержку. Ну, хочется в это верить, по крайней мере. Хачу яшчэ спытаць, у тэнях будзе, ну, як 5, 5, магчыма, будзе 5 прозвішчаў, і частка ўжо кандыдатаў сказала, што не будзе здымацца ні ў якім выпадку. Ёсць, на першы погляд, ёсць з каго выбраць. Чаму вы ўсё ж такі сюды прыйшлі пратэставаць? Ну, как бы, я смотрю также и Белсат, и Радио Свобода периодически, и они информируют меня более продуктивнее, чем это делают государственные СМИ. И можно отметить, что тоже Черечень в «Говори правду», я понимаю, он же сейчас лидер, лидером, как бы, даже голосование, сниматься мне с выборов, не сниматься с выборов, но там вроде голосование было каким-то образом положительное, хотя это... Так, движ. Дзякуй вам вялікі. Движ пачынаецца. Мы таксама не робім нічога супрацьзаконнага, але хочам ад гэтага двіжу трымацца трохі далей. Вось паказваем вам тое, што нашы суразмоўцы акрэслілі выразам «движ». Бачыце вы супрацоўнікаў міліцыі ў форме. Форме без формы таксама у цывільнай вопратцы, ну, наколькі можна зрабіць высновы. Магчыма, гэта таксама міліцыянты. Бачу, вось некалькі чалавек заводзяць людзей у мікрааўтобус, таксама ў аўтазак і ў аўтобус міліцейскі. Не бачым мы нейкіх гвалтоўных дзеянняў з боку супрацоўнікаў праваахоўных органаў. Ну, прынамсі, на нашых вачах такога нічога не адбывалася. Таксама ніхто не на нашых вачах не аказваў супраціўлення дзеянням супрацоўнікаў міліцыі. Зараз бліжэй падыдзем да аўтазака і міліцэйскага аўтобусу і паспрабуем паглядзець, што адбываецца тут. Не, вось ужо міліцэйскі транспарт з'язджае ад нас. Мы пакуль будзем назіраць за тым, што адбываецца. Магчымасць рэагаваць на падзеі і працягваць усё ж такі наш стрым, паказаць вам у поўным аб'ёме падзеі, якія маюць проста месца у цэнтры горада зараз. Не ўсім журналістам гэта удалося сёння, вядома ўжо пра затрыманне нашых калег. Зараз, здаецца, ад'ехалі ад нас аўтобусы, мікрааўтобусы, і можна зноў паспрабаваць паразмаўляць з людзьмі. Зараз падыду да дзяўчат. Добры дзень. Радыё Свабода, жывы эфір. Можна з вамі пагаварыць? Скажыце, калі ласка, вось што тут адбываецца зараз? Адбываецца мітынг, поддержка солидарности, поддержку кандидатов, поддержку справедливости. Мітынг, але, ну, я прынамсі тут гадзіну знаходжуся, не чуў ніякіх лозунгаў, людзі ўвогуле нічога не гавораць, проста стаяць. Ці гэта можна назваць мітынгам? Ну, наверное, вернее, тогда мирный. Мирный, люди гуляют, мирный пикет. Ничего агрессивного здесь я не вижу. А вы чаму вырашылі сюды прыйсці? Гэта навіны сённяшнія з Цэнтральнай выбарчай камісіі альбо нешта іншае? В том числе сегодняшней комиссии, в том числе обстановкой в стране. А што вы думаеце ўвогуле пра нерэгістрацыю Віктара Бабарыкі і Валеры Цапкалы сённяшнюю? Очень неприятно, очень обидно из-за того, что их не допустили. Надеюсь, одумаются. Верю, верю в справедливость, верю в честные выборы. А вы збіраліся за кагосьці з іх галасаваць альбо не? Ну, к сожалению, я не могу голосовать. У меня гражданство не Беларуси, но я здесь живу уже 10 лет почти. И не могу просто остаться в стороне. Вы бачылі гэта затрыманне, супрацоўнікі міліцыі працуюць? Некоторые видела, только что парня задержали, просто шел. Але не сыходзіце, чаму не сыходзіце, нягледзячы на гэта, больш бяспечна дома знаходзіцца? Ну, может быть, и безопаснее дома находиться, но сколько так можно оставаться дома? Дзякуй вам вялікі. Так, ось. А яшчэ одно меркаванне пачулі мы. Зараз выйдзем на праспект. О, тут мы бачым такія паездкі па поле аўтазакаў, міліцэйскіх машын і мікрааўтобусаў з тынаваным шклом. Вось зараз вам пакажам. Сталі на прыпынку. Паказваем з вам зноў. Вось бачыце, это маршрутка, не, Андрей, прошу оператор, это маршрутка, это не тое. Вон шэры мікрааўтобус на аварыйцы, который знаходзіцца. Вось з яго выходзяць людзі ў цывільнай форме, цывільнай вопратцы, прабачаюся. Тут жа аўтазак, меншы аўтазак, за ім большы аўтазак. Вось бачыце, ну, я бачу затрыманні. Ці бачыце іх вы, не ведаю, цяжка сказаць. Частка людзей просто перабягае праз праспект. Рух па ім, нагадаю, абмежаваны моцна. Тут толькі маршрутныя Транспартныя сродкі, маршруткі, аўтобусы ездзяць, і таксама спецтранспарт. Звычайных аўтамабіляў, матацыклаў я тут пакуль не бачу. От хуткая праехала побач. Вось гэтыя згаданыя мной сінія мікрааўтобусы з тонаваным шклом і аўтазакі. Бачыце зараз вы, як яны сталі побач з ходнікамі, і адтуль выходзяць людзі, і выходзяць працоўнікі праваахоўных органаў у форме і людзі ў цывільнай вопратцы і затрымліваюць тых, хто стаіць на ходніках. Гэта адбываецца перыядычна з правага боку праспекта, перыядычна з левага. Не бачыў я, ці прадстаўляюцца супрацоўнікі міліцыі, бо вельмі блізка ад гэтых падзей не знаходзімся мы. Так у нас что, все перекрыто, ты представляешь, что все перекрыто? Запрашаю вас подписываться на наш канал на Ютубе, калі гэта зараз глядзіце, если еще не подписаліся, там такая чырвоная кнопка, вельмі зручна гэта зрабіць, і званочак цісніце, каб все наши новыя відэа да вас траплялі. Таксама нагадаю, што сёння мы вялі стрым ранішні з ЦВК. Калі не глядзелі, можна ўсё гэта паглядзець на нашым сайце. Там жа ёсць все навіны сённяшняга дня выбарчага, пазіцыя штаба Віктора Бабарыкі, Валеры Цапкалы. Таксама можна там гэта ўсё знайсці. Аналітыка ад нашых аналітыкаў прысутнічае. Всё гэта можна паглядзець, запрашаю шчыра і дзякую вам за тое, што зараз глядзіце наш стрым з цэнтру Менску. Нагадаю, у самым цэнтры горада мы зараз знаходзімся і зноў спрабуем крыху далей адысці ад падзей, бо хочам працягваць працу. Людзей стала менш, чым на пачатку нашага стрыма. Прыкладна каля гадзіны мы тут знаходзімся. Не шмат людзей, але тым не менш не ўсе з іх сышлі. Да, я такой Да, не хватит, все. Вось гэтыя плясканне ўлад, ну, фактычна адзінае дзеянне, якое падтрымаюць тыя, хто тут сабраўся. Не бачылі мы ні лозунгаў, ні нейкіх банераў, ні сцягоў, ні заклікаў. Прамоўцаў таксама няма. Так, бачым, людзі ўцякаюць. Мы трохі адыдзем, але уцякаць самі не будзем. Праязджае это такая невялікая калона спецтранспарту міліцэйскага, але тут не Радио спыняецца. Свобода, респект! Вось бачыце, вітаюць вас. Вітаюць вас удзельнікі гэтых гэтага такога, ну, сходу, не сходу, цяжка мне падабраць пэўны тэрмін. Сейчас, подожди. Можно интервью дать? Так, а хто вы? Да никто, собственно, просто прохожий, которого всячески пытаются словить. Я, ну, Саша привык обращаться на «ты», поэтому, Саша, занимайся лучше тем, что у тебя хорошо получается, занимайся фермами, ребят своих тоже можешь туда прихватить, потому что сам говоришь, у нас разруха, колхозы, а уже управление страной оставь кому-нибудь более компетентному, тот, кто действительно поможет нашей стране действительно поднять те же самые заводы, людям наконец-то начать нормально жить, существовать, а не вот это вот убегать от твоих, Саша, людей. Вот, все люди бегают, там женщины, дети, бабушки. Зачем это, Саша? Начни заниматься чем-то полезным. Спасибо. Вы, я бачу, моцны хлопец, вас можна пераблытаць з гэтымі хлопцамі з тых міліцэйскіх аўтамабіляў. К счастью или несчастью, переблытать, наверное, можно только, наверное, самыми Наверное, черно, которые все в черном, действительно, с ОМОНом, возможно. К сожалению, обычные же патрульные в большинстве своем и до груди до моей это не достают. При всем при этом, я не знаю, как эти люди сдают нормативы, они действительно там имеют лишний вес, они как-то, ну, они же там должны бегать, там, прыгать и так далее. Но при всем при этом это какие-то, ну, не выглядят они как те люди, милиционеры, которые были в Советском Союзе, которые, там, я не знаю, в различных произведениях нам показывали, на которых мы смотрели, которые действительно, вот он, милиционер настоящий, а сейчас что? Их ненавидят все. Раньше милиционер это было что-то, все этим гордились. Вот у А, него красивая скажыце, а форма. вас спрабавалі сёння затрымаць, бо я бачу. Да, буквально три раза пытались, но, к сожалению, физнорму я, наверное, получше, даже будучи обычным человеком, не занимающимся спортом, все равно они как бы меня не могут догнать. При всем при этом я просто вышел на улицу буквально прогуляться, но, к сожалению, вот чем занимается, собственно, наше государство. Но вместо того, чтобы заниматься действительно насущими проблемами, это безработица и огромное количество, я не знаю, там, периодических суицидов, которые в тех же самых органах силовых происходят. Им на это не нужно смотреть. Они хотят вот ходить по улицам, людей гонять. Причем, посмотрите, в основном молодежь, которая здесь жить будет. Понятно, что пенсионеры свой БТ, да и даже пенсионеры, господи, уже их хватает. И этих людей пакуют, всех. Зачем это делать? Ну, действительно, столько лбов здоровых. Пускай идут в колхозы поднимают. Ну, я считаю, что пора им заниматься тем, на что у них есть физическая здольность. Поэтому, ребята, приходите все обязательно на выборы. 9 всем нужно быть для того, чтобы, собственно, эту страну поменять. Потому что если ничего не поменяется, можно отсюда здраво собирать вещи и уезжать. Потому что, к сожалению, я уже не могу терпеть. Спасибо. Дзякуй вам вялікі. Спасибо. Так, вось, ну, такога дзецюка і я б не рызыкнуў бы затрымліваць, напэўна, разы ў два больш за мяне. Таксама не самага дробнага чалавека. Вось на іншым баку праспекту зноў пачынаюцца затрыманні, падыдзем паглядзець. Вось зноў да нас пад'ехалі і, бачыце вы, людзі ўцякаюць, мы пойдзем таксама разам з імі. Аўтазак пад'ехаў. Сама бачу з іншага боку сіні мікрааўтобус. І мы. Добрый день, пройдемте, А, пожалуйста. як вас завуць? Прадстаўцеся, пожалуйста. Выключайся. На приеме, на приеме 0,30.